Тэлеканалу «Беларусь-3» 5 гадоў. Ці ж гэта ўзрост? Гэта ўвогуле, я лічу, гэта толькі пачатак, гэта яшчэ не маўляткі, калі можна так сказаць. І тое, што робіць тэлеканал «Беларусь-3», і тое, што ўжо зрабіў, і тое, што яшчэ зробіць, мы спадзяемся, гэта будзе здабыткам для нашага народа. І тыя перадачы, і тыя рэчы, якія ўжо зроблены, і пра гісторыю нашага мастацтва, пра яго культуру, пра жыццё тых ці іншых творчых асоб. Мне здаецца, што гэта вельмі добра, таму што гэта і ў выхаваўчым плане, і ў пазнавальным плане надае нейкую надзею для нашага народа, для тых, хто бачыць, слухае і глядзіць гэтыя перадачы. Мне хацелася б пажадаць вам, шаноўныя сябры, гэта несупакоенасці у пошуку новых крэатыўных ідэй, у пошуку нейкіх адкрыццяў. Няхай вам шчасціць і ў жыцці, і ў творчасці. Каб тэлеканал «Беларусь-3» быў адным з вядучых тэлеканалаў на нашым беларускім тэлебачанні.